Добрый день, поважанные дети, поважанные бацькі. Сегодня мы с вами познакомимся с оповестью Василя Быкова «Журавлина крык». Третья частка. На пераездзе першы учуў нядобрае баец пшанічны. Да змяркання ён ужо выкапаў глыбокі, у свой рост акопчык, прыладзіў на дне прыступак, каб можна было страляць і выглядаць, а таксама яміну ў баку, каб пры патрэбе спрытней выбрацца наверх. Пасля старанна прытрусіў хрусткім быльнягом бруствер, аддаў лапатку глечыку, які ўсё яшчэ калупаў побач з жалезінай і, ускочыўшы, стуліўся на дне новага сховішча. Тут было зацішна і даволі утульна. Кінуты на спот ахапак быльнягу засцерагаў ад зябкай сырасці. Пшанічны закінуў ім свае ногі ў стаптаных брудных чаравіках, выцер аб палу шыняля запэцканыя рукі і развязаў рэчавы мяшок. Там баец трымаў на галодны час акрай здабытага ў нейкай вёсцы сялянскага хлеба і добры кавалак сала. Ён даўно ўжо прагаладаўся і хацеў есці, але на людзях усё не наважваўся рабіць гэта, бо тады трэба было б падзяліцца, а дзяліцца пшанічны не хацеў. Ён ведаў, што ў іншых, апроч якога кавалка чэрствага хлеба, з яды болей не было нічога, але не яго гэта клопат, хай кожны дбае пра самога сябе, а на тое, каб дбаць пра ўсіх, ёсць начальства, хоць бы Карпенка, гэты строгі і шчыры служака. І цяпер, напрацаваўшыся і нямала згаладаўшыся, пшанічны разгарнуў у прыцемках паперку, дастаў з кішэні складаны ножык на медрым ланцужку і, адрэзаўшы палову кавалка, пакроіў яго на дробныя тлустыя скрылёчкі. Астатняе ён загарнуў у газеціну і схаваў на спод напакаванай рознай драбязой тарбіны. Са смакам жуючы не вельмі спраўнымі, пашчэрбленымі ўжо хваробай і часам зубамі, пшанічны думаў, што трэба было б яшчэ назбіраць быльнягу, каб закапацца ў яго і прыкімарыць, як кажа свіст, якую гадзіну ўначы. Праўда, узводны трапіў дужа прыдзірлівы і вельмі службісты. Гэта прыдумае яшчэ якую работу да ранку, але пшанічны не такі прастак, як той глешчык ці падслепаваты фішер, каб са шчырасцю рабіць усё, што ад яго дамагаюцца. Ва ўсякіх абставінах ён зробіць не болей, як для адводу вачэй, і як-небудзь сябе не пакрыўдзіць. Гэтыя павольныя, разважныя ў цішы думкі чалавека раптам рапыніліся ад далёкіх раскацістых стрэлаў. Пшанічны ад нечаканасці прыціх з напханым ядою ротам, услухаўся, потым хуценька згарнуўшы ў кішэню хлеб і сала, узняўся ў акопе. Над лесам выслізнула ў неба рассыпістая гронка ракет, асвяціла на момант чорныя зубцы лясных верхавін і знікла. «Гэй!» — крыкнуў баец да сваіх таварышаў. «Чуеце? Акружаюць!» Вакол ужо стала зусім цёмна. Беленымі сценамі трошкі шарэла старожка, вырысоўваўся яшчэ ў небе зламаны дышаль шлагбаума. Чутно было, як капаўся побач у яме нярупны глечык, или чыгункі дзяўблі зямлю свіст Заўсеевым. «Аглухлі ці што, не чуеце? Немцы ў тыле!» Глечык учуў, выпрастаўся ў сваёй неглыбокай яшчэ яміне, выскачыў з акопа Аўсеяў і, прыслухаўшыся, цераз бульбянішча накіраваўся да пшанічнага. Недзе ў цемры мудрагеліста вылаўіўся свіст. «Ну што?» — казаў з акопа пшанічны. «Дакапаліся. Каб не я, дык і праваронілі б. Чакалі дапамогі з тылу, а там ужо немец». Аўсеў неяк паныла маўчаў, стоячы побач, услухоўваючыся ў гукі далёкага бою.
Неўзабаве ля яго з цемры з'явіўся свіст. Падышоў і спыніўся ззаду насцярожаны Глечык. А там, удалечыні за лесам, зачыналася грымотная начная бойка. Да першых кулямётаў далучыліся іншыя, чэргі іх, напаўзаючы адна на другую, зліліся ў далёкае, прыглушанае ветрам грымотце. Бязладная нетаропка загрукалі вінтовачныя стрэлы. У чорнае паднябессе яшчэ ўзляцела ракета, потым другая і дзве разам. Дагараючы, яны знікалі за змрочнымі вершалінамі дрэў, а на нізкім захмараным небе яшчэ нейкі час мільгалі няяркія палахлівыя водсветы. Ну, не сціхаўся Пшанічны, звяртаючыся да насцярожаных прымоўклых людзей. Што? Што ты нукаеш? Ну, што нукаеш, мурло? Злосна назваўся свіст. Дзе старшына? Фішера ў сакрэт павёў, сказаў Аўсею. А тое нукаю, што трэба нешта рабіць. Акружылі ж, вось і ну. Не збавіўшы тону, гарачыўся Пшанічны. Яму ніхто не адказаў. Усе стаялі і слухалі, апанаваныя наплывам благіх прадчуванняў. А там, у далёкай цемры ночы, усё разлягаліся чэргі, бухалі гранаты, ветрам разносілася ўдалячынь нягучнае здалёк рэха. Людзі змаркатнелі. Самі сабой апусціліся долу іх натруджаныя рукі. Ліхаманкавая трывога ўрывалася ў думкі. У гэтай панылай маўклівасці і застаў іх старшына, які, цяжка дыхаючы ад доўгага бегу, з'явіўся ля старожкі. Ён, вядома, разумеў, што сагнала людзей да гэтай крайняй ячэйкі, ведаў, што ў такіх выпадках самае лепшае без лішняй разважнасці пусціць у ход сваю ўладарнасць і цвёрдасць. І яшчэ здалёк, не тлумачачы нічога і не супакойваючы, старшына са знарочыстай злосцю закрычаў: «Ну што пасталі, як тыя слупы на ўзбочыне? Чаго спалохаліся, га? Падумаеш, страляюць. Вы што, не чулі стрэлаў? Ну што, Глечык?» Глечык сумеўся ад таго грубаватага звароту, варухнуў у цемры плячыма. «Да вось акружаюць, таварыш старшына». «Хто сказаў, акружаюць?» – зазлаваў Карпенка. «Хто?» «Што акружаюць? Факт, не булка з макам», – буркліва зазначыў Пшанічны. «А ты маўчы, таварыш баец. Падумаеш, акружаюць. Колькі ўжо акружалі? У Тодараўцы раз, у Баровічах 2, пад Смаленскам тыдзень выбіраліся 3. І што?» «Дык то ж усім палком, а тут што? 6», – азваўся з цемры Аўсеяў. 6, – перадражніў Карпенка. «А гэтыя 6 што, дзеўкі? Ці байцы Чырвонай арміі?» «На свунь у фінскую на востраве 3 засталося. 2 дні адбіваліся, ад кулямётаў снег ад моху растаў. І нічога, жывы. А то 6. Дык то ў фінскую, а то ў нямецкую, усё роўна». Уже крыху спакайней сказаў Карпенка і змоўк, адзіраючы ад газеціны на цыгарку. Пакуль ён ладзіў папяросу, усе маўчалі, пабойваючыся выказваць невясёлыя здагадкі і пільна ўслухоўваючыся ў гукі бою. А там, здаецца, пакрысе рабілася цішэй, ракеты болей не ўзляталі, страляніна прыкметна радзела. «Вось што», – сказаў старшына, свінячы цыгарку, «няма чаго мітынгаваць. Давай капаць кругавую. Ячэйкі злучым траншэяй. Слухай, камандзір, а можа, лепей адыдзем, пакуль не позна, га?» – памяркоўна спытаў Аўсеяў, зашпільваючы шынель і бразгаючы спражкай сваёй папругі. Старшына грэбліва гмыкнуў, даючы знаць, што яго здзіўляе такая незразумелая прапанова, і з прыкрасцю запытаў: «Загад ты чуў?
Закрыть дорогу на сутки. Ну і выконвай, няма чаго балбатнёй займацца. Усе нявесела маўчалі. Ну, даволі. Давай копать. Больш бадзёра і ласкава сказаў камандзір. Акапаемся, і заўтра як у мамкі за пазухай будзем. Як у мурла ў торбе, жартоўна зазначыў Вітька Свіст. І суха, і цёпла, і гаспадар шануе. Ха-ха! Пайшлі, паніч, давай брацца за справу. Ярына зялёная. Тузануў ён за рукаў Усеева, і той нехаця падаўся за суседам у змрок ночы. Глечык таксама пайшоў на сваё месца, а старшына моўчкі пастаяў, зацягнуўся разы два махорачным дымам і прыцішана строга сказаў Пшанічнаму. А ты ў мяне наклічаш бяды. Я з цябе скуру спушчу за твае штучкі. Папомніш. Якія штучкі? Такія, пачулася з цемры. Сам ведаеш. 4-я частка. Злосны на старшыну за тую пагрозу і ўзрушаны небяспекай, Пшанічны нерухома пастаяў з хвіліну, разбіраючыся ў пачуццях, а потым, амаль раптам прыняўшы нейкае рашэнне, нягучна кінуў цемру. Хопіць! Так, хопіць. Хопіць мясіць гразь па гэтых разбітых дарогах. Хопіць гібець на сцюжы, галадаць. Хопіць пакутаваць ад страху, капаць, перакопваць зямлю, глухнуць у баях, дзе толькі кроў, раны і смерць. Даўно ўжо Пшанічна прыглядаўся, чакаў зрушнага выпадку, вагаўся і баяўся, але цяпер, трапіўшы ў тую мышалоўку, канчаткова рашыўся. Свая рубашка бліжэй да цела, а жыццё для яго даражэй за ўсё. І захаваць яго можна, толькі кінуўшы зброю і здаўшыся немцам. А вось не заб'юць. Дарма, што столькі баюць пра іх. Пшанічна не дзіця і ведае, што і немцы – людзі. Вецер усё гудзеў у вушах, астуджаў твар і, каб затуліцца ад яго і аддацца думкам, Пшанічны зноў схаваўся ў акопе. Траншэй ён вырашыў не капаць, хай гэта робіць Глечык, а ён ужо адкапаў сваё. Пакідаць тут яму не шкада нікога. Старшына зубасты і згрызотны. Як фельдфебель. Вітька Свіст, латняк і брахун. Усё мурло да мурло. Праўда, ён астатніх, апроч хіба Карпенкі, таксама называе аднымі мянушкамі. А Усеў яго паніч, Фішар вучоны, Глечык салага. Але ж яны ўсе маладзейшыя, а ён, Пшанічны, раза ў паўтары старэйшы за кожнага. Хіба толькі Карпенка такога ж узросту. А Усеў то сапраўды паніч, распешчаны ў дзяцінстве беларучка, майстра на навуку і гультай у працы. Глечык зусім дзіця зялёнае, паслухмяны, але як трэба не абстраляны, баязлівы, з такім не дужа весела ў баі. Фішар падслепаваты кніжнік, з вінтоўкі стрэльнуць не ўмее, заплюшчвае вочы, калі націскае на спуск. Вось і ваюй з такімі. Хіба з імі адужаеш тых, абучаных, узброеных адменнай загранічнай, як цацка зброяй, аўтаматамі ды кулямётамі, што страляюць, бо швейныя машынкі шыюць. У зацішку акопа чутна, як непадалёку зяўбе зямлю Глечык. Зрэдку парыпваюць на ветры дзверы старожкі і шуміць, высвіствае сваю восеньскую песню «Сохлы быльнёг у канаве». Пшанічны даеў вынятыя з кішэні рэшткі сала і, сашчапіўшы рукі, сцішыўся, аддаўся журбоце думак. Няладна і гаротна склалася жыццё гэтага чалавека. Першае ўражанне крыўды учэпіста і доўга трымаецца ў чалавечых пачуццях. Іван як цяпер памятае тое цяжкае галоднае лета, калі бабы з суседняй вёскі Альхоўкі з Вялікадня выходзілі на ўзмешкі,
збіралі шчаўе, крапіву, пухлі з голаду дзеці і старыя, чорныя, маўклівыя ад гора, усю вясну хадзілі ў поле паўз хутар альхоўскія мужыкі. Людзі елі траву, таўклі кару з дрэў, церлі мякіну, рады былі якой жменцы пазаддзя, каб падмяшаць у травяністую агідную страву, склеіць траўнікі. У іх на хутары таксама было не густа, але травы не елі, даіліся 2 каровы, і ў свірне, у засеках сёе тое яшчэ мелася. У тое лета лёс звёў 13гадовага Івана з вясковым дзецюком Яшкам. І ад таго, што ў свой час пшанічна памыліўся ў выбары паміж ім і бацькам, усё жыццё пасля ён горка наракаў на сябе. Аднойчы на нейкае свята, Пятра ці сёмуху, у дрымотны летні адвячорак, калі паніжэлае сонца губляе свой спякотны напор, 13гадовы Іван вяртаўся на хутар. Незадоўга перад тым бацькі прыехалі з кірмашу, і ён адвёў на падлесак коня, спутаў і пусціў пасвіцца. Падыходзячы ўжо да высокай брамы панадворка, хлопец учуў гамонку ў двары, жаласны жаночы голас і рэдкае незадаволенае пакырхванне бацькі. Бацька ў новай святочнай сяродцы і камізэльцы сядзеў на прыступках ганка і пасопваў люлькай, а побач, згорбіўшыся і затуліўшы твар нізка завязанай хусцінкай, стаяла ўдава Міроніха. Іх нейкая далёкая сваячка, яна плакала і нечага прасіла. У той час, як Іван зайшоў на панадворак, якраз наступіла паўза. Капіта з просьбай і страхам глядзела на бацьку, прыкрыўшы ражком хусткі рот. А бацька злосна, як адразу заўважыў хлапец, шмыхаў клубамі дыму і маўчаў. «Ладно», — урэшце азваўся ён, — «хай прыйдзе, дам спут, а заўтра на зорцы, каб быў тут. Касы не трэба, касу маю возьме». Кабета перастала плакаць, высмаркалася і пачала дзякаваць, а бацька ўзняўся і пайшоў з ганка. Назаўтра ранечкай маці, як звычайна, ласкава разбудзіла Іванку на гары, падала звязаны ў рушнік сняданак, кавалак вяндліны і акраец хлеба. Ён заўсёды ў такую пару насіў бацьку у поле снедаць, але гэты раз ежы было ўдвая болей, чым калі раней. Іванка здагадаўся, што гэта памагатару. Работнікаў яны наймалі і раней, у касьбу, жніво, малацьбу, але трымалі нядоўга. Бацька быў патрабавальны, сам цягавіты ў працы, дужы, і мала хто мог дагадзіць яму. Выйшаўшы з алешніку, Іван убачыў напалова скошаны лужок, і ў канцы яго бацьку і Яшку Цераха. Але, відаць, нешта там здарылася, бо яны не касілі, а стаялі адзін насупраць другога. Бацька адной рукой трымаў зламаную ў шыйцы касу, другой – касільна, і злосна пазіраў на Яшку. А дзяцюк у зрэбнай кашулі з падкасанымі да каленек нагавіцамі чухаў худыя грудзі і апраўдваўся. Дзядзечка Супрун, далі Бог незнарок, замахнуўся, а яна неяк каўзнулася аб камень і адляцела. «Лайдак пракляты, гультаіна пархатая!» – крычаў бацька, трасучы густой зляжалай барадой. «Такую касу спляжыў! Нябось чужое, га? Каб сваю, то інакш бы глядзеў, басота! Эх ты!» Ён кінуў касу, а беруш схапіў касільна, замахнуўся і, крычучы і ўсё болей звярэючы, пачаў ім біць хлопца па галаве, руках, якія ўзняў той, каб засланіцца. Іван адчуў, як самлелі ад страху, а болей ад узрушлівай непрыемнасці яго ногі.
Хлопец баяўся і хацеў закрычаць на бацьку, каб спыніць яго шаленства. Яму шкада было ціхага, нядужага дзіцюка, аматара рыбнай лоўлі, зайздроснага знаўцу усіх навакольных лясных спраў. Але Іван не закрычаў, а памалу ішоў да іх, хоць яму хацелася ўцячы адсюль, каб не бачыць і не чуць нічога. За зламаную касу Яшка працаваў у іх лішні тыдзень. Стагаваў, сушыў, звозіў сена, затым яшчэ памагаў жніво. Іван да яго ставіўся добразычліва. Пасля таго выпадку на сенажаці ён маўкліва адчуваў і сваю вінаватасць, і таемную невыразную крыўду. Яны пасябравалі, хадзілі разам купацца, ставілі на кратоў пасткі і ніколі не гаварылі пра бацьку. Іван ведаў, што Яшка ненавідзіць гаспадара. Гэтая яго непрыязнасць неўзаметку перадалася і маладому Пшанічнаму. Ён адчуваў, што бацька сквапны, злы, несправядлівы чалавек, што гэта нядобра. Мінула некалькі год. Іван лёг у сялянскую працу і, наперакор сабе, ва ўсім цягнуўся за бацькам, які бязлітасна школіў сына ў няхітрай земляробчай навуцы, што спасціг на практыцы сам. Яшка неўзабаве пайшоў на службу ў Чырвоную армію, адслужыў там 2 гады і вярнуўся ў вёску інакшым, пасталелым і паразумнелым чалавекам. Праз нейкі час ён стаў завадатарам усіх маладзёжных спраў у вёсцы, пачаўшы гэтую сваю дзейнасць з гуртка ваяўнічых бязбожнікаў. Іван наогул стараніўся вясковых хлопцаў, у вёску хадзіў, калі ў святы, на вечарынкі, а так жыў дзікавата, сваім хутарам, гаспадаркай, пад штодзённым бацькоўскім кантролем. Але ўзаемная прывязанасць маладога Пшанічнага і былога парабка Яшкі, відаць, захавалася ў сэрцах абодвух. І вось аднойчы ў познюю восень, сустрэўшыся на вясковым выгане, Якаў запрасіў прыходзіць увечары, паглядзець на рэпетыцыі бязбожнай п'есы. Іван не падумаў тады, як да таго паставіцца бацька. Згадзіўся. Увечары намазаў дзёгцем юхтавыя боты, апрануў падзёўку і пайшоў. Там яму спадабалася, хоць ён сам не ўдзельнічаў у п'есе, але затое паглядзець на іншых было цікава. Пасля ён зачасціў у тую пахілую ўдовіну хаціну. Бліжэй сышоўся з хлопцамі і дзяўчатамі. Яго не крыўдзілі, хоць часам нязлосна кпілі і жартам абзывалі маладым падкулачнікам. І вось аб гэтым неяк даведаўся бацька, і аднойчы ўранку, заходзячыся ад злосці, накрычаў на Івана, выцяў аброццю маці, калі тая заступілася за яго, і пагразіў выгнаць з хаты бязбожніка сына, які ганьбіў на старасці бацькаву годнасць. Івану было вельмі крыўдна, але даўняя закаранелая прывычка ва ўсім падпарадкоўвацца бацькавай волі ўзяла сваё, і ён перастаў наведваць Яшку. Якаў гэта заўважыў, і аднойчы, разам вяртаючыся з млына, яны шчыра разгаварыліся. Гаварыў праўда Яшка. Іван слухаў, бо па натуры быў маўклівы, але не згадзіцца з хлопцам не мог. А Якаў расказваў пра класавую барацьбу, пра крушэнне прыватна-ўласніцкіх звычаяў, пра тое, што стары Пшанічны вясковы міраед, што ён змардаваў яго, Іванаву маці, бо батрака заездзіў самога Івана, што ён гатовы задушыцца ад сквапнасці. Слухай, як ты жывеш з ім? Я ўцёк бы ад такога злыдня. Хіба ён бацька табе? Івану было вельмі кепска. Яны ішлі тады па ціхай пясчанай дарозе з загружанымі вазамі, і ў яго вачах, наганяючы неадольную млосць, мільгалі колы. Ён верыў Яшку і разумеў, што лепей было б яму парваць з бацькам, пайсці на свой хлеб, як-небудзь пражыў бы, але на гэта не хапала адвагі. Так, як след не самкнуўшыся, назаўжды разышоўся яго шлях з грамадой, з тымі,
якія б далі яму веру ў жыццё, уласную годнасць і, можа, засцераглі б душу ад нястерпных пакут адзіноцтва. Далей праз які год ці два бацьку раскулачылі, забралі ў сельсавет увесь іхні набытак, апісалі будынкі, а самога з маткай саслалі. Іван той зіму жыў у мястэчку ў дзядзькі і вучыўся ў сямігодцы. Дзядзька быў неблагі чалавек, майстравіты на ўсе рукі. З пляменнікам ён абыходзіўся нараўне са сваімі 3 дочкамі і нічым не дакараў яго. Але па няўлоўных прыкметах і дробязях юнак згадваў, што ён усё ж тут лішні, што ён чужы, і ад таго Івану не было радасці. Вучыўся ён няблага, разумеў, любіў матэматыку і пасля сямігодкі падаў дакументы ў настаўніцкі тэхнікум. Ён чакаў экзаменаў, чакаў і марыў, бачым у сваім студэнцтве адзіны шчаслівы выхад з таго ліха, у якое яго загнала жыццё. Але на экзамены яго не выклікалі, дакументы неўзабаве вярнулі, і ў казённай паперы холадна тлумачылася, што прыняць яго ў тэхнікум нельга, бо ён сын кулака. Гэта было вялізным горам для маладога Пшанічнага, большым за тое раскулачванне, якога яму не давялося бачыць, першай сапраўды незагойнай крыўдай душы. Іван падумаў, што ён такі, як усе, што бацькаў цень, як праклён, цяпер будзе засціць жыццёвы шлях сына. Але перайначыць што, здавалася яму, ужо было позна. Пасля няўдалай спробы вучыцца далей Пшанічны, ужо рослы, прывычны да працы дзяцюк, з год прызвычайваўся каля дзядзькі да мулярскай справы, а затым пайшоў у горад шукаць свайго хлеба і свайго шчасця. У Бранску ён паступіў у мулярскую арцель, трапіў у брыгаду такіх, як сам, маладых хлопцаў, мураваў фабрычныя гмахі, па вузкіх дашчаных сцежках ганяў тачкі з рошчынай, на страмянках цягаў на паверхі цэглу. Сябе ён не шкадаваў, працаваў з запалам, з бацькавай цягавітасцю, і гэта неўзабаве заўважылі сябры і начальства. Яго хвалілі на сходах, ставілі ў прыклад іншым, і хлопец пакрысе пачаў забывацца на сваю ушчэрбнасць і няшчаснасць. Пра бацькоў ён не гаварыў нічога, пісьмаў ад іх не атрымліваў і не ведаў, дзе яны і што. Часам, калі ўночы снілася што-небудзь з дзяцінства, тады агартала жаласлівасць да ціхай, забітай маткі. Бацьку ён не спагадаў, ведаў, ён і там гэткі ж сквапны, злы і зацяты. У той час на будоўлі стварылі камсамольскую ячэйку, многія хлопцы паўступалі ў камсамол і, вядома, пацягнулі туды лепшага муляра Пшанічнага. Ён падумаў, крыху разважыў, а пасля, заахвочаны давер'ем і павесялела ўжо ад былой нягоды, паверыў, што і ён можа стаць чалавекам, і дапісаў заяву. На сходзе запатрабавалі расказаць усё пра сябе, бацькоў і радню. І калі пачулі, што ён сын кулака-хутаранца, у прыёме Пшанічнаму адмовілі. Ён цяжка перажываў, дзён колькі не хадзіў на працу, пластом ляжаў у інтэрнаце. Здарылася так, што не знайшлося нікога, хто быў бы да яго бліжэй за ўсіх. Суцешыў тую хвіліну, абнадзеяў. Да яго раптам перамяніліся ўсе дружбакі. Пачалі чужацца хлопца, трымацца асобна сваёй камсамольскай кампаніі. Гэта была незабыўная да смерці крыўда. Іван Пшанічны ўжо канчаткова ўверыўся ў сваю адвержанасць, і яго упартае сэрца прагнула помсты. Ён паехаў з Бранска, жыў колькі часу ў Донбасе, працаваў на шахтах і ўсюды памятаў, што ён не раўня іншым, што ён класавы вораг, што між ім і людзьмі пралегла глыбокая праваліна ў жыцці. Часам ён імкнуўся забыцца на гэта ў працы,
часам у гарэлцы, але яна не забывалася, не міналася ніяк і нідзе. Аб тым яму напомнілі ў ваенкамаце, калі прызывалі ў войска. «Ты сын кулака і будзеш служыць у рабочым батальёне», сказаў заклапочаны мітуслівы капітан. І Пшанічны стаў чырвонаармейцам працоўнага батальёна. Трохі вучыўся вайсковай справе, а больш працаваў, будаваў чыгункі, масты, тунэлі. Гэта было ў Сібіры. Узімку ён налаўчыўся ездзіць на лыжах, у спаборніцтвах аднойчы заняў першынства. І калі неяк сталі арганізоўваць лыжны агітацыйны прабег на 200 кіламетраў, то ў ліку лепшых лыжнікаў запісалі Пшанічнага. Ён быў рады вылучыцца хоць гэтай сваёй якасцю, але і тут чорным катом з'явілася на яго дарозе мінулае. Ужо са старту яго вярнуў камісар, сказаў, што яму ехаць нельга, бо ў яго, чырвонаармейца Пшанічнага, не ўсё ў парадку з біяграфіяй. Пасля яшчэ было многа дробных і вялікіх крыўд, якія параджаліся яго бацькоўскім мінулым, і Пшанічны скарыўся, саступіў у бок, не лез болей туды, дзе былі не такія, як ён, людзі. Толькі сам сабе, сам для сябе, наперакор усім. Такі воўчы дэвіз за сваю пакрысе Іван Пшанічны. Ён не грэбаваў нічым, калі тое трэба было. Хлусіў, краў, ашукваў. Да слабейшых у яго заўжды накіпала нянавісць. Дужэйшых ён пабойваўся і ненавідзеў. Ён разумеў, што рабіўся нягодны, нялюдскі, злы, нядобры, як бацька. Але перайначыць сябе ўжо не мог і каціўся ўсё болей туды, куды гнала чалавека ягоная крыўда і злосць. Калі пачалася вайна і нямецкія войскі хлынулі на нашыя землі, сярод вялізнага мора бяды і слёз быў адзін чалавек, які таемна радаваўся. Гэтым чалавекам быў баец запаснога батальёна Іван Пшанічны, які затым стаў франтавіком і сёння вось займеў канчатковы намер здацца ў палон. Паважаныя дзеці, вось і прачыталі мы 3-ю і 4-ю часткі аповесці Васіля Быкова «Жыраўліны крык». Калі ласка, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Дякую вам за увагу!